Старшыня Белтэлерадыёкампаніі наведаў адкрытае акцыянернае таварыства «Гомельбудматэрыялы». Геннадзь Давыцька з'яўляецца членам адной з рабочых груп, створаных пры адміністрацыі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Падчас візіту старшыня БТРК не толькі азнаёміўся з асаблівасцямі вытворчасці, але і правёў размову з працоўным калектывам. З падрабязнасцямі Яўген Пабалавец. Сёння адкрытае акцыянернае таварыства «Гомельбудматэрыялы» – адно з найбуйнейшых прадпрыемстваў вобласці і рэспублікі. Здольная цалкам задаволіць патрэбнасць у высакаякасных будаўнічых матэрыялах. Гэта цеплаізаляцыйныя пліты з мінеральнай ваты, сілікатныя камяні і цэгла, сценавыя блокі з ячэістых бетонаў. Прадпрыемства працуе на ўсю Беларусь, пастаўляе вырабы на экспарт у Расію, Украіну, Прыбалтыку, Чэхію, Польшу. Хоць там і ўласнай прадукцыі такога роду дастаткова, прывабліваюць суадносіны цаны і якасці. Напрыклад, апошні раз кошт прадукцыі прадпрыемства павялічваўся 2 гады таму. Добрае фінансавае становішча дазваляе ўтрымліваць на прадпрыемстве высокапрафесійныя кадры. Калектив у нас стабільны, текучасць кадров у нас мінімальная, где-то на уровне 2-2,5% в год. Поэтому люди профессиональные, работают долго, есть трудовые династии. Поэтому коллективом мы занимаемся постоянно. Это требует больших усилий, но без этого обойтись невозможно. Средняя зарплата, прошлый год мы закончили где-то на уровне 7 600 000. Сёння каля 60% працаўнікоў ААТ «Гомельбудматэрыялы» не старэйшыя за 35 гадоў. Людзі бачаць перспектыву даражаць сваёй працай. Тым больш, што на прадпрыемстве створаны пэўныя умовы, каб дастаткова зарабляць. На адкрытым акцыянерным таварыстве «Гомельбудматэрыялы» яшчэ з савецкіх часоў захавалася практыка правядзення спаборніцтваў паміж цахамі. Правда, зараз асноўным паказчыкам з'яўляецца якасць прадукцыі. Пераможцы такіх спаборніцтваў штомесяц атрымліваюць ад 20 до 40% ад акладу прэміі. Гэта сур'ёзная фінансавая матывацыя. Геннадзь Давыцька не толькі азнаёміўся з асаблівасцямі вытворчасці, але і правёў размову з працоўным калектывам ад «Гомельбудматэрыялы». Падчас інфармацыйнай сустрэчы задаваліся розныя пытанні. Ад планаў па развіцці медыахолдынга Белтэлерадыёкампаніі да якасці тэлевізійнага прадукту. Мне што парадувала? Ці вопросы, которые задавались из зала по поводу развития Белтэлерадыёкампаніі, контента там или там дополнительных каких-то съемочных возможностей, все это мы уже предпринимаем, мы над этим уже работаем. Это говорит о том, что мы примерно, не примерно, а достаточно точно уже знаем, что хочет наш зритель. Старшыня Белтэлерадыёкампаніі адзначыў, што сёння гомельскае прадпрыемства можа служыць прыкладам паспяховай мадэрнізацыі і стабільнай працы ў няпростых эканамічных умовах. Яўген Паблавец, Ігар Марышынка, Тэлерадыёкампанія «Гомель».